Калісьці былі з ім на адным пленэры ў Польшчы, і Пушкіна бяруць, а ўжо туды вядомая такая асоба, бяруць яго, это самае, нейкая мясцовая газетка бярэ інтэрв'ю, і Пушкін так кажа: вы ведаеце, я вот тут прочитал, что на апошнім перапісе насельніцтва, на кожным перапісе насельніцтва все меньше и меньше робіцца беларусаў. А тут я ведаю, что вельмі шмат этнічных беларусаў. Вы дачакаецеся, что мы зноў до вас с танками приедем. Я так ведаеш, а я так я кажу: Пушкін, а я як бы перакладаў. А я кажу: Пушкін, калі ты поедешь на танку, я першы кину тебе коктейль Молотов. Это на 100%. Я з ім нават это, до речі, його нібито антисемітизм, він там видавав такі перли. Я ведаю, що і жанчини були габрейки, і сябри були. Иногда мучительный был товарищ. Ну, але, видиш, это человек, який я завсёды поважав за його безкомпромісність такую, видиш. Дык гэта ён на пленэры намаляваў цябе? Да? Так это все работы с пленэра? Ну, большасць працаў з пленэравых, тому што ён там пакінуў. Напрыклад, вось гэта замак Ліў. Ну, яшчэ пра тое, што ў школе сустрэчы, гэта ж таксама ўсё на пленэрах было. Я распавядаю. Гэта вельмі цікава, гэта замак Ліў. Ён быў такі, як Тракай. Гэта тады былі вось на мяжы. Тады яшчэ было Великае княства Літоўскае і княства Мазавецкае, вось гэта вось Варшаўскае. Вось яны такія былі, гэта шмат іх было такіх гэтых. Ну, засталася толькі адна вежа. Вось, ну і тут дырэктар гэтага музея, а тут музей. Ну, гэта такі домик, карацей, нейкі шляхціц, я ўжо не памятаю прозвішча, пабудаваў, гэта такі, хутчэй за ўсё, скажем так, недзе так 19 стагоддзе. Вось. І гэта вось то, што Пушкін намаляваў там жанчыну без галавы, там у жоўтым, сукне жоўтай. Гэта там прыдумалі легенду такую, што там каштылян гэтага замку падарыў сваёй жонцы, якую вельмі кахаў, персцён. Праз некаторы час жонка кажа: нема персцёнка, недзе згубіла. Ён кажа тады: слухай, ну падарыў другі персцёнак. Такая ж самая гісторыя. Ён пачаў падазраваць, што яна там нейкую каханку свайго аддае. І калі знік трэці персцёнак, ён сказаў, каб ёй адрубілі галаву. Хіба што гэта сама, хіба што каханка там таксама нешта там грохнулі. А потым нешта там рабілі ремонт і знайшлі гнездо сарокі, і там былі гэта 3 персцёнкі. Вось, і вот такая вот легенда. І от Пушкін там намаляваў, я зараз покажу, што я тады намаляваў. Таксама, ну, ведаеце, я тады сябе яшчэ вельмі шукаў, і там такія смешныя гэта ўсё. Ну, але шчыра, як умеў, так намаляваў. Гэта жоўтая дама, гэта жоўтая дама, гэта сарока, і тут гэта 3 персцёнкі, а тут тэксты напісаў, што там, ведаеш, як там раней пісалася на гэтым. У якім гэта годзе было? Гэта, мне здаецца, 2000 альбо 8, альбо 9. Гэту самую рэпу Пушкіна, які так, а я так на бацюшку гляжу. Слухай, ну хочется а на самой справе гэта трагічна. У тэатры, калі таварыства беларускай мовы, там нешта такое. І мы пайшлі, Пушкін касцюм, адзеў такі салідны выгляд. На гэты Пушкін крычыць: ганьба,
ты достал бульбу мороженую и запустил. А потом, ну все так, мы так сам посунулись в бок коридора, в тропинку, і він підходить знову до этого бідного Іосипа, хватає його за костюм, гляди мне в очі, ти хрусиш, Гляди мне в очі. ти хрусиш. И той белый так и стоит. Давай, это что?